Добрый вечер, паважаныя чальцы каардынацыйнай рады. Добрый вечер, паважаныя гледачы нашай трансляцыі агульнага паседжання каардынацыйнай рады. Сёння у нас адбудзецца чарговае агульнае паседжанне каардынацыйнай рады, і на парадку дня у нас одно пытанне, якое было прапанавана фракцыі Беларусы дзеяння. Гэта разгляд ці прэзентацыі рэзалюцыі Каардынацыйнай рады Беларусі пра прызнанне часовай акупацыі Рэспублікі Беларусь Расійскай Федэрацыі і захаванне беларускай дзяржаўнасці. Дадзеная рэзалюцыя была ўнесена, як я ўжо сказал, фракцыі Беларусы дзеяння. Я так разумею, ад фракцыі прэзентоўваць яе будзе лідар фракцыі Юрась Зянковіч. Гаспадар Юрась, калі ласка, вам слово. Дякую вялікі, шановны гаспадар старшыня, шановная грамада. Сёння мы разглядаем прапанаваны праект нашай рэзалюцыі, і я хочу падкрэсліць, што мы галасуем не толькі за права беларусаў назваць стан сваёй дзяржавы. Мы сёння разглядаем пытанне пра стратэгію вяртання Беларусі права на ўласны міжнародны голас. Пасля 9 жніўня 2020 году рэжым Лукашэнкі захаваў уладу не дзякуючы волі беларускага народа, а дзякуючы рэпрэсіям, вырашальнай падтрымцы Масквы. А пасля 24 лютага 2022 года гэтая залежнасць стала адкрыта вайсковай. Тэрыторыя Беларусі была выкарыстана для нападу на Украіну, размяшчэння расійскіх войскаў, узбраенняў і вайсковай інфраструктуры. Таму галоўнае пытанне простае. Ці можа дзяржава лічыцца свабоднай, калі яе народ не можа змяніць уладу, а дзяржаўны апарат не можа свабодна вызначаць палітыку бяспекі, уключаючы выкарыстанне ўласнай тэрыторыі і стратэгічны кірунак краіны. Наш праект падказвае адказ: не можа. Гэты стан варта кваліфікаваць як часовую акупацыю ў форме апасродкаванага панавання праз залежны рэжым. Скажу юрыдычна сумленна. Беларусь не з'яўляецца класічным выпадкам акупацыі, калі ў кожным горадзе прысутнічае камендатура. Але міжнароднае права і сучасныя дактрыны ведаюць сітуацыю, калі замежная дзяржава ажыццяўляе вырашальны кантроль праз мясцовы залежны апарат. Каардынацыйная рада зараз не падмяняе сабой міжнародны суд, і мы не даем дакладную кваліфікацыю. Але яна фармулюе, Каардынацыйная рада мае на ўвазе, фармулюе беларускую палітычна-праўную пазіцыю, якую далей трэба абараняць доказамі, дыпламатыяй і паслядоўнай міжнароднай працай. І тут паўстае галоўнае пытанне: што гэтая рэзалюцыя дае дэмакратычным сілам? Яна запускае два паралельныя працэсы. Першы працэс пад умоўнай назвай міжнародная дэлегітымізацыя рэжыму Лукашэнкі. Сёння многія дзяржавы не лічаць яго дэмакратычна абраным, але па інерцыі працягваюць успрымаць падкантрольны яму апарат як адзіны голас Беларусі. Рэзалюцыя дае падставу патрабаваць іншага падыходу, адрозніваць фактычны кантроль над установамі ад права прадстаўляць дзяржаву і народ. Гэта не робіцца адным галасаваннем. Гэта адбываецца краіна за краінай, парламент за парламентам, міжнародная арганізацыя за міжнароднай арганізацыяй. Спачатку рэжыму адмаўляюць у палітычнай легітымнасці, потым абмяжоўваюць яго права гаварыць ад імя Беларусі, і нарэшце яго пачынаюць разглядаць як фактычную залежную адміністрацыю, а не як законного прадстаўніка беларускай дзяржаўнай волі. Другі працэс, які мы сёння запускаем, гэта паступовае прызнанне міжнароднай легітымнасці беларускіх дэмакратычных інстытутаў. Каардынацыйная рада як абраная прадстаўнічая орган, аб'яднаны пераходны кабінет як выканаўчая структура і офіс Святланы Ціхановскай як важны палітычны і дыпламатычны цэнтр. Кожнага ў межах ягонага мандату. Рэзалюцыя не абвяшчае заўтра гатовы ўрад выгнання, але яна кладзе першую прыступку лесвіцы, па якой такое прадстаўніцтва можа ўзрастаць крок за крокам. Гісторыя ведае падобныя працэсы. Напрыклад, урад у Вішы у час акупацыі Францыі Нямецчынай меў свае міністэрствы, амбасады, паліцыю і кантроль над часткай тэрыторыяў. Але свабодная Францыя паступова здабыла міжнародную легітымнасць. Пасля вызвалення французскае рэспубліканскае права назвала ўрад у Вішы толькі фактычнай уладай, а сябе яна назвала ўрадам французскай дзяржавы. Так званая Славацкая рэспубліка часоў вайны была сатэлітам нацысцкай Нямецчыны. Незалежная дзяржава Харватыя існавала пад нямецкім і італьянскім патранажам і была падзеленая на зоны іхняга ўплыву.
Марыянетка дзяржава Манчжугоў в Манчжурии мела імператара, урад, сцяг і дыпламатаў, але Ліга нацыяў адмовілася прызнаваць яе законнай дзяржавай, бо яна паўстала дзякуючы японскай вайсковай сіле. Нават там, дзе падобныя рэжымы атрымлівалі абмежаванае прызнанне ад саюзнікаў свайго патрона, гэта не пераўтварала залежнасць у сапраўдную нацыянальную легітымнасць. Гэтыя прыклады не азначаюць поўнай тоеснасці гістарычных сітуацыяў. Яны паказваюць прынцып. Наяўнасць палаца, міністэрстваў, мундзіраў і дыпламатычных шыльдаў яшчэ не робіць залежны рэжым законным голасам краіны. Лукашенко таксама можа стаць у міжнародным успрыманні не прэзідэнтам Беларусі, а кіраўніком фактычнай адміністрацыі, якая дзейнічае пад вырашальным расійскім уплывам. Але гэта адбудзецца толькі тады, калі беларусы самі паслядоўна сфармулююць і будуць прасоўваць такую пазіцыю. Планаваная рэзалюцыя не дае нікому амністыі. Яна не здымае адказнасці з Лукашэнкі, чыноўнікаў, вайскоўцаў або выканаўцаў злачынных загадаў. Яна аддзяляе беларускі народ і беларускую дзяржаву ад захопленага і залежнага дзяржаўнага апарату. Падтрымліваючы рэзалюцыю, Координацыйная рада скажа: Беларусь існуе, Беларусь не належыць Расіі, Лукашенко не мае вечнага права гаварыць ад імя Беларусі, а дэмакратычныя інстытуты беларускага народа маюць права крок за крокам дамагацца міжнароднага прадстаўніцтва нашай дзяржавы. Прыняцце рэзалюцыі не сканчае працэс. Яно яго пачынае і стварае першую неабходную умову ягонага пачатку. Таму прашу всіх дэлегатаў падтрымаць прапанаваную рэзалюцыю. Дзякуй за ўвагу. Дзякуй вялікі за прэзентацыю. Дзякуй вялікі, што ўзнялі гэтую тэму. І я прапановваю чальцам Координацыйнай рады задаваць пытанні, даваць каментары, ацэнкі, тому что прогучало, калі ласка, перший Зміцер Шыгельскі. Дякую, спадар спікер, дякую, прысутнічаючы. Я бы хотел дадаць некалькі доводаў, чаму я лічу і наша фракцыя лічыць неабходным прыняцце гэтай рэзалюцыі. Я буду спасылацца, не з'яўляючыся экспертам у юрыдычнай галіне, я не буду ссылацца на права, але буду казаць пра свой асабісты досвед. Першае, у меня адбылося шмат камунікацый з палітыкамі, экспертнай супольнасцю, вайсковымі і гэтак далей в Украіне. Я упэўнены, што маю рэпрэзентатыўную выбарку. Канешне, пазіцыі украінскага боку не супадаюць даслоўна, але першы довод, які я чую, што мы не ўспрымаем Лукашенка як суб'екта. І я вымушаны з гэтым пагадзіцца. Лукашенко не кантралюе вайсковую састаўляючую, не кантралюе пытанне бяспекі і не кантралюе доступ расійскіх вайскоўцаў на тэрыторыю Беларусі, і ён страціў гэта з 22 лютага 22 года. Чаму з 22 лютага? Межурадавыя пагадненні па правядзенні вучэнні, якія адбываліся ў 22 годзе і якія былі выкананы для накаплення расійскіх сілаў і сродкаў для уварвання і шырокамаштабнага уварвання ў Украіну з тэрыторыі Беларусі, павінны былі скончыцца 22 лютага 22 года. Але засталіся войскі расійскія і былі выкарыстаны для агрэсіі. Пытанне гэта мае некалькі аспектаў. Першае, гэта пытанне юрыдычнай будучыні і ў тым ліку не толькі маральнай, але і матэрыяльнай адказнасці. Таму што калі мы зараз не канстатуем, што тэрыторыя Беларусі была акупаваная з 22 лютага або раней, таму што я чуў некалькі варыянтаў падыходаў, но самое галоўнае, до 24 лютого, до шырокамаштабного ўварвання, то мы становімся у тым ліку, калі зменіцца урад, у тым ліку, калі зменіцца рэжым, матэрыяльна адказнымі за страты, якія панесла Украіна і украінцы падчас вайны. І гэта можа быць пытанне мільярдаў, і не аднаго мільярда, а можа быць і десяткаў мільярдаў, якія Беларусь будзе вымушаны сплачваць. Другое пытанне. Я не ведаю, колькі сотняў разоў з рознымі людзьмі у палітыкаў
украінскіх я абмяркоўваў пытанне рэзалюцыі, якая знаходзіцца в Верховнай Радзе Украіны з 20... Я могу памыляцца, як зараз скажу по памяти, по-моему, кастрычніка 22 года о признании Беларуси оккупованной. Эта резолюция была выставлена у секретариат Верховной Рады, значит, группой депутатов украинских. Зараз яна заморожена. Весь час яна застается в замороженном состоянии. И коли я разбаўляў з украінскімі, у тым ліку депутатами и политиками и гэтак далей, мне яны казали один и той же довод. У вас есть координаційная рада, у вас есть белорусы, значит, якія як бы рэпрэзентуюць беларускія дэмакратычныя силы. Яны ніхто не прынялі заяву об прызнанні Беларусі акупаванай тэрыторыі, але увесь час ты і не толькі ты звяртаецеся з просьбамі да украінскага ўрада, депутатскага корпуса, палітыкаў з прызывам прыняць гэтую рэзалюцыю. Вам не падаецца, што гэта абсалютна нелагічна, што вы просіце, щоб гэта прыняла Украіна, але не прынялі самі. Я бачу уже каментарыю по часу, таму не буду зацягваць, але яшчэ аргументаў шмат. Дякую. Дякую вялікі. Наступны каментар спадар Сергей. Здравствуйте все. Ну, я не буду слишком долго говорить. Несколько умных мужей прошлого, среди которых Сократ, также Декарт и Вольтер, высказали одну весьма неглупую мысль. Прежде чем, это не цитата, это мои слова, так сказать, моя интерпретация. Прежде чем начинать дискуссию, стоит определиться с терминами. Так вот, международное право трактует однозначно термины оккупация и интервенция, и они в данном случае, в данной резолюции, в данном контексте, ну, нужно все-таки корректно употреблять юридическую терминологию, потому что в межгосударственных, а тем более в общем планетарных терминах международного права, слово оккупация, термин оккупация – это фактически контроль территории чужого государства, когда на территорию введены вражеские войска, и посредством этих войск осуществляется эффективный контроль, начиная от управления, заканчивая снабжением продуктами, обеспечением медицинской деятельности, охраны правопорядка и так далее. Ничего этого в Беларуси на сегодняшний день не наблюдается, к счастью. А вот термин интервенция трактуется несколько по-другому. Это факт вмешательства во внутренние или внешние дела государства. Интервенция – это процесс, а оккупация – это состояние. Так вот, оккупирующая власть обязана содержать гражданское население, а интервенция стремится изменить политический курс, строй, ну в данном случае строй они не пытаются изменить, но действия властей целевой страны. Поэтому корректнее на сегодняшний день в нашей резолюции все-таки использовать термин, ну, хотя бы как гибридная интервенция, потому что фактически войск российских в том количестве, которых было бы достаточно для оккупации, нету. Те войска, которые в 2022 году прошли с территории Беларуси после окончания так называемых учений, они практически все сгорели в Украине. Поэтому сейчас сколько-нибудь серьезных войсковых объединений российских у нас не наблюдается. Кроме того, вооруженные силы Беларуси не контролируются тотально, не управляются, не командуются российскими высшими офицерами. Это тоже епархия пока что гражданина Лукашенко. И если бы эти войска, вооруженные силы контролировались Россией, они бы уже давно были брошены на украинский фронт. А пока что не только там отдельные
так сказать, особо жадные белорусы пытаются воевать за российскую агрессивную армию. Так что мне все-таки представляется, что если мы хотим, если мы утверждаем в проекте резолюции, что Республика Беларусь продолжает существовать как суверенное государство и субъект международного права, то говорить о ее оккупации не стоит. Можно употреблять термин, на мой взгляд, гибридная интервенция. Это будет корректнее. И в этом случае, скорее всего, даже и украинские власти смогут рассматривать вот это вот наше заявление. Уже с этой точки зрения, возможно, каким-то образом процесс сдвинется. То, что, о чем говорил Дмитрий Щеглин. Спасибо. У меня пока все. Дякую, вялікі. Ліза Прокопчук наступна. Дякую, фракція «Наступ». Я тут, напевно, разовью трошки просто думку, каб не паўтараць того, што сказаў толькі што спадар Сергей. Я хочу дадаць, што не толькі ёсць пэўныя прызнакі, так, акупацыі, пад якія ўсё ж такі сітуацыя сённяшняй у Беларусі не падпадае. Але калі мы нават размаўляем пра акупацыю у тэрмінах міжнародных пагадненняў, то у акупуючай улады таксама ёсць і пэўныя абавязкі. Напрыклад, яны мусяць захоўваць правы чалавека, так, ахоўваць правы чалавека ў акупуючай краіне. І тая дата, якая прапаноўваецца Юрысом Зінковічам і фракцыі «Беларусі-дзеяння» у гэтай рэзалюцыі, гэта 9 жніўня. І такім чынам мы поўнасцю здымаем, як я лічу, з фактычных уладаў Беларусі і з фактычных злодзеяў усю адказнасць і перадаем яе, так, можа, там, больш вялікім злодзеям. Але мы з людзей, якія рабілі злачынныя рэчы, перакладаем адказнасць незразумела навошта. Да таго ж, я не лічу, што у Лукашенка няма фактычнай улады кіравання над беларускім войскам. Да гэтага якраз ёсць вельмі добры прыклад таго, што адбылося некалькі тыдняў таму, калі Зеленскі паставіў ультыматум, які Лукашенка, як я разумею, як бачна з наступнай рэакцыі, быў выкананы без згоды і без размоваў з Пуціним. То бок былі адключаны тыя вышкі уздоўж паўднёвай мяжы Беларусі, і Лукашенка давёў, што ён мае гэтую суб'ектнасць. Напэўна, яму там пасля гэтага, не ведаю, на дыване прыйшлося пастаяць, але гэта ягоныя ўжо праблемы, не нашы. Наша частка размовы тут пра тое, што Лукашенка ўсё яшчэ з'яўляецца фактычным кіраўніком дзяржавы. Я згодная з памкненнем зрабіць беларускія дэмакратычныя сілы больш прадстаўнічымі ці яшчэ нешта і так далей, але як слушна заўважыў Юрась Зінковіч, у нас не толькі патрэбныя назвы, што мы ўрад, і што нейкія шыльды патрэбныя, каб давесці, што мы ўрад і што мы можам нешта прадстаўляць ці некага прадстаўляць. Патрэбны яшчэ там некаторыя рэчы, такія як фактычны кантроль над сітуацыяй у краіне ці хоць бы над часткай сітуацыі ў краіне. У нас такого кантролю няма, таму лічу, што далейшае разважанне наконт менавіта гэтай рэзалюцыі у тых словах, тэрмінах, якія напісаны, далей бессэнсоўным. Дякую, спадар Роман Кісляк. Добрый день, коллеги. Жыве Беларусь. Дякуй спадару Зінковічу і фракцыі за гэтую прапанову. Я мяркую, што не ведаю, якія планы у фракцыі адразу паставіць на галасаванне пасля абмеркавання, але я лічу, што найлепшым будзе, калі нам дадуць час гэта абмеркаваць. Гэта складанае пытанне нават для юрыстаў і спецыялістаў па міжнароднаму праву, і для неюрыстаў таксама вельмі складанае пытанне. Паступілі такія
розныя меркаванні, калі трэба лічыць гэта пачатак значит, гэтай акупацыі 2020 год ці 2022 год, гаспадар Дміцер гаварыў. Я таксама падтрымліваю ці асцярогі, которые гаспадар Сергей ўжо прагаворыў у сваёй прамове. Таму я прапаную гаспадарству, калегам з фракцыі, якія вынеслі гэтую прапанову, лічыць гэтае абмеркаванне пачаткам, даць час, тыдзень, можа два, каб мы пайшлі ў фракцыі, мы абмеркавалі, мелі магчымасць прапанаваць фармуліроўкі да гэтай прапановы. Дзякуй вялікі, жыве Беларусь. Дзякуй вялікі. Таксама бы заклікаў працаваць з дакументамі, уносіць папраўкі. Калі нейкія папраўкі, напрыклад, будуць непрымальныя, мы проста за іх асобна таксама можам прагаласаваць. Такі інструмент у нас ёсць. Гаспадар Мікіта Забуга, калі ласка. Гаспадар Мікіта, вы паднімалі руку. Пакуль не адказвае, можа штосьці зноў з сувязю. Александр Ракіцкі, калі ласка. Я хотел бы сделать одну такую ремарку, замечание. Дело в том, что принятие резолюции, если даже не принимать во внимание дискуссионные, достаточно формулировки юридические, и в целом, если абстрагироваться от оккупации там, в международном правовом смысле, а именно рассматривать ее как политический инструмент, то нам надо тогда отменить предыдущую резолюцию, в которой мы согласились с концепцией круглого стола с режимом Лукашенко. Если мы признаем территорию Беларуси временно оккупированной, значит режим Лукашенко исполняет роль временной оккупационной администрации. Проводить круглые столы и переговоры с временной администрацией не имеет никакого смысла. Надо тогда определиться с концепцией, отменять предыдущую резолюцию и принимать эту, либо принимать эту, либо оставлять предыдущую резолюцию и отказываться от признания территории Беларуси временно оккупированной. Спасибо. Дзякуй вялікі. Адзінае, што адрэагую, мы рэзалюцыю па круглому столу пакуль што не прынялі. Яна не выносілася пакуль на галасаванне, але агулам я пагаджуся з тэзісам пра тое, што яны супярэчаць адна адной. Гэта канкуруючыя две рэзалюцыі, таму гэта абмеркаванне працягваецца, і мне падаецца, гэта важна, каб яно працягвалася. І таксама напомню, наконт мінулай рэзалюцыі, тыя, хто на агульным паседжанні прапановвалі ўнесці папраўкі, унесіце іх, калі ласка, ў дакумент, каб можна было выставіць на галасаванне. Гаспадар Юрай Зінковіч. Дякую, гаспадар спикер. Я хотел отказать на выказанные заўвагі коллегами. Пачну, может, с конца. Я не лічу, что это проекты конкурующие поміж собой. То бок, размаўляць и проводить круглые столы мы можем с кем заўгодна. Але мое особистое меркаванне, я думаю, что доктор Шчыгельскі не даст мне схлусить, что с Лукашенком, ці мы его признаем марионеткой, ці мы его не признаем марионеткой, размаўляць бессэнсоўна. То бок, любы круглы стол Лукашенко будзе выкарыстоўваць толькі з адной мэтай: падмануць партнёраў, захаваць сваю ўладу пажыццёва. А цяпер адкажу крышачку на пытанні тут, які былі выказаныя. Па-першае, па тэрміну акупацыі. Так, сапраўды, артыкул 42 Гаагскай конвенции 1907 года описывает сутнасць акупацыі, але не абавязковую дэкарацыю з камендатурай кожнай плошчы. Вырашальнае пытанне, ці знаходзіцца тэрыторыя і ключавыя дзяржаўныя функцыі пад эфектыўным кантролем чужой дзяржавы.
А сучасная правовая доктрина, якая змянілася крышачку за 120 гадоў апошніх, прызнае, што такі кантроль можа ажыццяўляцца і ўскосна праз мясцовыя дэ-факта органы. Беларуская мадэль не класічная, але не класічнасць не азначае юрыдычнай немагчымасці. Россия навучылася ажыццяўляць панаванне танней, не заменяць увесь апарат, а падпарадковваць яго сваёй вырашальнай функцыі. Навошта слова акупацыя? Ці дастаткова можа сатэліт, кліенцкая дзяржава, тут розныя варыянты могуць быць, там, не ведаю, там, пратэктарат, все што заўгодна. Гэтыя словы апісваюць становішча, але амаль нічога не патрабуюць ад міжнароднай супольнасці. А слово «оккупация» уводзіць іншую логіку. Кантроль незаконны, часовы, ён не перадае суверэнітэту, ягоныя наступствы не павінны аўтаматычна прызнавацца, а краіна мае права на дэакупацыю і на аднаўленне законнага прадстаўніцтва. Слово «сатэліт» пакідае нас у геапалітычным каментары. Слово «оккупация» ператварае апісанне ў палітычна-прававую праграму. Калі мы хочам толькі апісаць залежнасць, мы можам напісаць артыкул доўгі. Але калі мы хочам змяніць міжнароднае стаўленне, міжнароднае становішча да Беларусі, то патрэбная рэзалюцыя і патрэбныя дакладныя тэрміны. Што датычыць адказнасці Лукашенка, я пра гэта гаварыў у выступе, але, відаць, трэба паўтарыцца зноў для спадарні Пракопчык. Наадварот, рэзалюцыя робіць дакладна адваротнае таму, што вы кажаце. Сёння Лукашенко спрабуе сумясціць дзве ўзаемавыключальныя ролі, называць сябе суверэнным кіраўніком, калі патрабуе міжнароднае прызнанне, і спасылацца на Расію, калі трэба пазбегнуць адказнасці. Рэзалюцыя забірае яго абедзве зручныя маскі. Ён не ёсць законным прадстаўніком беларускага народу, але застаецца асабіста адказным за рэпрэсіі, саўдзел в агрэсіі і выкананне злачынных захадаў. Акупацыя не амністуе калабаранта. Калі вы памятаеце, то паліцаі падчас Другой сусветнай вайны не пазбаўляліся адказнасці толькі таму, што яны працавалі в калабаранцкай адміністрацыі. Але акупацыя пазбаўляе яго прэтэнзій прадстаўляць ахвяру. То есть у Лукашенко не будзе права прадстаўляць Беларусь. Наконт кантроль тэрыторыі. Таксама спадарня Пракопчык не до конца корректно адлюстроўвае міжнароднае права, тому што існуюць сітуацыі, калі дзейнічаюць урады ў выгнанні, якія атрымаюць міжнароднае прызнанне. Найбольш вядомы прыклад такого урада гэта урад Сікорскага, з якім нават Савецкі Саюз до 43 года да адкрыцця катынскай трагедыі падтрымліваў дыпламатычныя адносіны, прымаў ягоных надзвычайных і паўнамоцных амбасадараў і праводзіў перамовы. Што датычыць даты, то дата, я не настойваю на тым, што павінна быць менавіта 9 жніўня. Скажем так, што 9 жніўня 2020 года працэс пачаўся, а 24 лютага 2022 года гэты працэс уже аформіўся канчаткова, і мы можам гаварыць пра прысутнасць расійскіх войскаў і расійскую агрэсію з тэрыторыі Беларусі і фактычны кантроль Расійскай Федэрацыі над урадам Беларусі. Дарэчы, спадарня Пракопчык, гэтыя вышкі Лукашенко спачатку выключыў, а пасля включыў назад. І гэта якраз тое, на што вы спасылаецеся, якраз і дэманструе ягоную несамастойнасць. То есть ён так до конца не выканаў ультыматум Зеленскага. Вось. Калі будуць яшчэ нейкія заўвагі, я гатовы дадаткова адказаць і даць дадатковае тлумачэнне. Дзякую за ўвагу. Дзякуй вялікі, спадар Зміцер Шабельскі, калі ласка. Я бы таксама хотел отказать на заўвагі про абавязок оккупацыйнай армии, чагосьці там с правами человека и гэтак далей. 4 гады я в Украине здымаў кватэру у Бучы, у якім знаходзілася 40 кватэр. За час оккупации расійскія, якія там крыху больш месяца трымалася, расейцы забілі з невялічкага будынка, якога 45 кватэр, 3 чалавека. Гэта, верагодна, было выкананне абавязкаў акупуючай стараны по забеспячэнню правоў чалавека. Таким экзотычным способом. То есть, конечно, гэта смешно, мне падаецца, аргумент. Другой. Я бы сказаў про тое, што есть прынцыповая заўвага і прынцыповае неразуменне, якое я чую в адказах наших апанентаў.
Значит, першае, што ёсць каардынацыйная рада, потому что мы, мне падаецца, нам трэба зразумець, што мы ёсць як орган. Координаційная рада, перш за ўсё, палітычны орган, якая выконвае функцыі парламента. Калі мы кажем про протапарламента, прэтэндуе на функцыі парламента, значит, решение, якое принимае любы парламент, яно палітычнае, а не юридичное. Любы парламент і законодаўчы орган мае магчымасць змяніць нацыянальнае законодаўство. Другое, і таким чынам спасылкі на законодаўство не маюць великого, мне падаецца, сэнса. Это у нас проблема успрыяцця самих себя, кто мы ёсць. Международное законодаўство. Адкуль бярэцца международное законодаўство? Гэта што, скрыжалі, якія Бог даў Маісею і якія ніколі не змяняліся? Не. Международное законодаўство змянялася сотні разоў. Наколькі я ведаю, першы прыклад международного законодаўства — это серебряные скрыжалі ў древнім Егіпце, якія дамаўляліся о мире з, я не памятаю кім, у вайне. Гэта было некалькі там порядка некалькі сотен гадоў або тысячи гадоў до нашай эры. І гэта прыклад першы вядомы Хамурапі. Окей. Значит, Артём, дзякуй. Значит, то есть международное законодаўство гэта не есть нешта незменнае. Гэта ёсць вынік дамоўленасцей паміж нацыянальнымі законодаўцамі і паміж теми представничими органами, международными представничими Организации Объединенных Наций, это может быть ОБСЕ, это может быть Европарламент, Евросоюз и так далее. То есть это не скрижали, якія мы повинны ориентоваться. Таким чынам, до чего я веду? Калі мы палітычны орган, мы маем право и больш за тое, гістарычны абавязак прымаць рашэнне, як оценивать ситуацию с оккупацией Беларуси. Значит, и другое. Мне падаецца, что гэта мы зараз находимся на гістарычным паседжанні. Тому что, калі мы не прымаем и не дамаўляемся об тым, чтобы гэта принять, и ситуация изменяется. Шмат экспертов, войсковых экспертов кажуць про магчымасць глобализации конфликта, уцягненне войск краін НАТО, уцягненне краін Балтыі, магчыма Польшы з агрэсіяй, магчыма з тэрыторыі Рэспублікі Беларусь. Што будзе тады, калі гэта адбудзецца? Мы будзем, як прашу, вельмі так хутка, як пры лоўлі блох, збірацца і прымаць чарговую заяву? Ну, гэта будзе выглядаць смешна. І гэта будзе выглядаць у тым ліку у міжнародным прававым, так сказать, стане Беларусі абсолютно законные пытанні, а чаму вы до сих пор гэтую заяву не прынялі? Чаму вы гэты факт не канстатавалі? І таким другое. Калі Беларусь уступае ў вайну, як дзеючая сторона конфликта, хотя я упэўнены, что яна уступила ў войну 24 лютого 22 года, и режим беларускі або Беларусь, вот гэтае пытанне, якое мы зараз разглядаем, то устае пытанне про фармаванне беларускай нацыянальнай, беларускай вызвольнай арміі. Абсолютно так же, як гэта было во Франции, с свободной Францией. И на якой подставе мы будем ее формовать? Я нагадаю, что Деголь был произведены у бригадные генералы за некалькі тыдняў до краха Франции, что он не мал ніякіх полномочств от французского урада, что он фактично был самозванец, які з'явіўся у Британии, и некалькі людей у его ураде знаходзіліся у званні майоров и капитанов, и это был першы склад урада. Як бы там свободная Франция не контролировала ни одного дюйма Франции Виши. Прызнавалася урад Виши усімі, але гэта не перашкодзіла тому, что я лічу гениальной палітычнай, перш за ўсё, не юрыдычнай, а менавіта палітычнай позиции Франции
захаваць Францыю, захаваць ее у ліку з краін пераможцаў, пазбавіцца ад рэпарацый і гэтак далей. Ну і мне бы падаецца, што было б лепш, калі б мы абмяркоўвалі не просто вось выступы адні, выступы других, а праз дыялог, каб была магчымасць размаўляць адні з аднім і дамаўляцца. Дякую. І я звяртаюся да спадара спікера даваць магчымасць ініцыятарам адказваць да пытання. Дякую. Даю обов'язково. Спадар спікера, у меня з'явіўся зв'язок, я могу якраз у гэтым кантэксце добавить. Дякую вялікі. Пакуль у Буду вас вам удзячны. ёсць сувязь, давайте. Дякую. Гэта той рэдкі выпадак, калі я згоден са спадаром доктарам з усім, што ён кажа. Па-першае, шановная, не трэба забываць, што мы ўжо прынялі рэзалюцыю аб інтэрвенцыі. Яна ўжо прынята папярэднім КРам. Як яна там, спадар Сергей гаварыў, гібридная інтэрвенцыя, просто інтэрвенцыя. Яна ўжо прынята. Все, это константа Координаційнай рады. Я не згоден з... А что вам, спадарня Лиза, так смешно? Я могу отказывать? Не, по руках. Спадар Микита, реакции на інших делегатов, так, вы выказываете свою позицию. Шановна, мы все посмеемся, коли Беларусь будет выплачивать компенсации и репарации, як гэта робила Румыния, Финляндия, Венгрия до 90-х годов. И тогда мы все посмеемся, коли з наших заробкаў наших дзяцей і внукаў будуць ісці гэтая рэпарацыя. Я разумею, можа, спадарня Ліза, вы не збіраецеся ў Беларусь, а я якраз таки збіраюся. І я ведаю, што сённяшнім часам толькі беларуская вызвольная армія, толькі добраахвотнікі могуць змяніць сітуацыю. Я разумею, спадар доктар, чаму подморозила Рада Украины прыняццё гэтай гібридной оккупации, интервенции, потому что яны зараз на раздарожжы. Яны, с одной стороны, не признали Лукашенко як президента, с другой стороны, яны, а навошта им отказываться от репараций? Разом з Россией Беларусь будет выплачивать репарации. У нас только один у нас шанец выправить ситуацию, это сегодня дапамагчы Украіне. Па-першае, зафіксаваць. Правильно кажа спадар доктор, яшчэ раз паўтаруся, шмат у чым з імі не пагаджаюся, але тут я пагаджуся на 100%. Сёння існуе тэрмін ужо гібридная оккупацыя. Я згоден, спадар Сергей, што яго зараз нема у міжнародным праве такого паняцця гібридная оккупацыя, але мы видим, што адбываецца. Ніяк мы, спадарня Ліза, не здымаем адказнасці ад Лукашенко. Всім зразумела, що це колаборант, який займається геноцидом свого народу. Він буде адказувати, як Мілошевич, як інші там ягонні поплечники, які дренно скончили. Але сьогодні, шановне, правильно каже доктор, сьогодні історичний момент. Спіраль так закрутилася, що всі наші наради можуть бути праз місяць просто неактуальними. Нам сьогодні історичний шанс зрабіць справедливое, правильное рашэнне і дапамагчы беларускай вызвольнай арміі ў яе стварэнні. Я скончыў, дзякую. Дзякую вялікі. Я таксама трымаў руку як шараговы дэлегат, каб даць каментары і пытанні, бо з таго, што ўключаю свой мікрафон, яна прападае, але я сачу, як усё ідзе па парадку. І хацеў бы даць адразу каментар і пытанне і прапанова. Першы каментар. Што тычыцца пазіцыі Украіны? Я ведаю, што ва Ўкраіне ў Верховнай Радзе лежала две прапановы. Першая прапанова прызнання Беларусі акупаванай, другая прапанова о прызнанні Беларусі агрэсарам. Сапраўды, яны былі падвешаны ў часе і пакуль не прынята ні адна, ні іншая, але Украіна падпісала разам з Радай Еўропы документ об стварэнні міжнароднага трыбуналу за агрэсію
за злачынства агрэсіі. І ў гэтым дакуменце прапісана, што адказнасць нясе не толькі вышэйшае военно-палітычнае кіраўніцтва Расійскай Федэрацыі, а ў тым ліку і вышэйшае военно-палітычнае кіраўніцтва Беларусі, то бок рэжыму Лукашэнкі. Гэта сведчыць пра тое, што хутчэй за ўсё у Украіны ёсць пазіцыя, і там прапісана сапраўды пазіцыя адказнасці Лукашенка, а значыцца, на жаль, і злачынства агрэсіі з пункту гледжання права зроблена Рэспублікай Беларусь. Гэта акт агрэсіі, само злачынства высшае военно-палітычнае кіраўніцтва Беларусі. Лукашенко, Хрэнін, там некаторыя яшчэ там генералы. І гэта важна падзяляць, важна разумець. Я думаю, што пытанне акупацыі тут ім даволі складана будзе на ўзроўні Верхоўнай Рады прыняць, тады трэба будзе адмовіцца ад дасягненняў і далучэння да трыбунала за агрэсію. Гэта першы мой каментар, што тычыцца Украіны. Другі мой каментар, ці нават пытанне на будучыню. Мы, напрыклад, прызнаем, што Беларусь акупаваная. Напрыклад, патэнцыйна нейкім чынам адбываецца так, што і міжнародныя арганізацыі, там хтосьці прызнае гэта, там ці краіны, ці Украіна, ці хтосьці яшчэ. І адбываецца так, што мірныя перамовы патэнцыйныя стартуюць падчас, калі там Расія не прайграла. Вось зараз на лініі баявога сутыкнення. А ўжо Беларусь прызнана акупаванай. З кім павінны весціся перамовы аб дэакупацыі Беларусі? Хутчэй за ўсё, з улікам таго, што калабарантаў і функцыянальную адміністрацыю прызначаюць у Маскве, калі мы прызнаем Беларусь акупаванай, то вельмі верагодна, што перамовы аб дэакупацыі Беларусі трэба будзе весці з Пуцінам. Наколькі верагодна тое, што Пуцін калісьці пагадзіцца на гэта? Вельмі вялікія рызыкі таго, што міжнародную суб'ектнасць і будучыню Беларусі прыйдзецца вырашаць нават не з гэтым марыянеткавым рэжымам Лукашэнкі, ці там можна як заўгодна яго называць, а на жаль у Маскве. І гэта велізарная рызыка, якая закладаецца гэтай рэзалюцыі. Давайте таксама пра гэта падумаем, каб ад гэтага неяк абараніцца. Ну і трэцяе, чаго мне не хапае падчас гэтай дыскусіі, можа быць вельмі важна ў якасці прапановы сапраўды папрацаваць далей з дакументам, пачуць аргументы ў дакуменце іншых фракцыяў, а таксама я бы, можа, нават падумаў пра тое, каб запрасіць незалежную экспертызу ад юрыстаў-міжнароднікаў. Проста каб было гэтае заключэнне, мы можам на яго спасылацца, можам не спасылацца, але каб пры прыняцці рашэння па гэтай рэзалюцыі мы таксама як бы чулі не толькі нашыя палітычныя сапраўды пазіцыі, яны тут відавочныя, але пры гэтым і чулі і разумелі, што ёсць ось юрыдычная экспертыза незалежная. Ці мы з ёй пагадзімся, ці не, гэта ўжо іншае рашэнне, мы тут вольныя прымаць, але вось у якасці прапановы. Дзякую. І наступны спадар Сергей па руках. Да, спасибо. Ну, у меня тут несколько ремарок. Первое, значит, по резолюции по датам, которые тут обсуждались, 9 августа, либо 2020 года, либо 24 февраля 2022 года, был такой прецедент, если вы еще помните, в 1995 году в Беларусь был высажен московский десант во главе с тогдашним премьером России Черномырдиным, который, в общем-то, сыграл очень серьезную роль во всех последующих событиях вплоть до сегодняшнего дня. Не буду долго рассказывать, можно почитать об этом. Второй момент. Значит, я все-таки призываю нас корректнее с терминологией, определиться со значением терминологии, потому что в проекте постановления нашего, которое мы обсуждаем, в резолютивной части вторым пунктом записано заявить, что белорусский народ является жертвой российской оккупации и не может нести ответственности за действия оккупационных властей подконтрольного им марионеточного режима. Дальше, в 7 пункте, мы призываем международную общественность в то же время рассматривать белорусский народ как народ, который находится под временной российской оккупацией, и при этом
сохраняет свою государственность и суверенитет. У вас когнитивный диссонанс не возникает вот в этом случае? То есть в первой части, во втором пункте мы как бы лишаем белорусский народ субъектности, объявляем его жертвой, объектом, а в то же время в седьмом пункте призываем считать его субъектом международного права со всеми вытекающими последствиями. И последнее, что в этом контексте, в таком звучании эта резолюция, ну, она более похожа на то, что мы пытаемся отмазаться, как народ, отмазаться от какой бы то ни было ответственности за то, что с нашей территории пошли войска, летели ракеты полгода и уничтожалась Украина. Простите, репарации так или иначе нам придется всем с вами платить. И тем, кто остался, и тем, кто уехал и в последующем вернется. И нельзя с себя снимать эту ответственность. Это не наша вина, что Россия ворвалась с нашей территории в Украину, но это наша ответственность. И эту ответственность нельзя с самих себя снимать, если мы хотим оставаться субъектами. А пытаться и рыбку съесть, и кое-куда в рай заехать, ну, это, по-моему, никак не придает нам веса в глазах международной общественности, как протопарламента, либо органа, который пытается представлять белорусов, не режим, а белорусов. Кроме того, переговоры, круглый стол не обязательно вести персонально с Лукашенко. Скорее всего, такой круглый стол, если и состоится, то совсем не с Александром Лукашенко, а с некоторыми, скажем так, функционерами системы, у которых что-то еще в мозгах есть более-менее рационального, или которые не задушили в себе инстинкт самосохранения. Спасибо. Спасибо. Наступны Алексей Грахоўскі. Дзякуй, фракцыя «Наступ». Я хацеў, па-першае, падзякаваць Сергею за тое, што ён звярнуў увагу на канкрэтныя тэрміны у гэтай рэзалюцыі, таму што калі я прачытаў сам праект рэзалюцыі і палітычна-прававы так званы мемарандум, я не пабачыў спасылак ані на якую міжнародную канвенцыю, дзе было б хоць штосьці прапісана пра акупацыю, пра проксі-акупацыю, о якой піша спадар Юрай Зянковіч. А гэта вельмі важна. Мы не можам распараджацца міжнароднымі прававымі тэрмінамі проста вось так. Таксама хочу пазначыць, што няма факта і інтэрвенцыі на тэрыторыі Беларусі. Тое, што зараз адбываецца на тэрыторыі Беларусі, гэта канкрэтны саўдзел Лукашэнкі ў дзеяннях Пуціна. Лукашенко сам вырашыў даць расійскім войскам пайсці на Украіну. Лукашенко сам вырашыў уключыць, выключыць, а потым зноў уключыць, як сказалі раней рэтрансляторы. Мы павінны пра гэта казаць. Мы павінны дзейнічаць у рамках рэальнага права. Так, спадар Юрай Зянковіч слушна заўважыў, што з 1907-го, калі упершыню сфармулявалі, увогуле закадыфікавалі слова акупацыя ў міжнародных тэрмінаў, прайшло вельмі шмат часу. Але з таго часу нідзе, ніякім міжнародным акце не было новай кадыфікацыі. Не было. Мы павінны дзейнічаць у рамках, якія існуюць. Мы можам прынимаць сапраўды палітычныя заявы, дзе будзе стейтмент пра тое, што Беларусь знаходзіцца пад вялікім уплывам Масквы, той, што гэта лялькавая дзяржава, але гэта будуць толькі палітычныя заявы, ацэначныя тэрміны, і ні ў якім разе гэта не можа быць чымсьці на ўзроўні міжнароднага права. Таксама хацеў бы звярнуцца да спадара Шгельскага, калі шла гаворка пра суб'екты міжнароднага права. Хацелось бы распавесці трошачкі, кім з'яўляюцца суб'екты міжнароднага права. Суб'екты гэта дзяржавы, міжнародныя ўрадавыя арганізацыі і народы, якія змагаюцца за сваю незалежнасць і не маюць дзяржавы. Лукашенко з'яўляецца фактычным кіраўніком Беларусі. Ён адмініструе на тэрыторыі Беларусі. І з гэтага пункту гледжання ён
з'яўляецца суб'ектам. Як бы мы не хацелі, каб было інакш. Мы можам размаўляць з нашымі міжнароднымі партнёрамі пра тое, што Лукашенко нелегітымны, тое, што ён не прадстаўляе волю беларускага народу. Але трэба ўлічваць, што іншыя дзяржавы будуць разглядаць у рамках суб'ектаў, як гэта было заўсёды. То бок, хтосьці будзе вызнаваць беларускія дэмакратычныя сілы як альтэрнатыву, а хтосьці не будзе гэта рабіць. І для нас, як для дэмакратычных сілаў, якія намагаюцца скончыць палітычны крызіс у Беларусі, выйсці з гэтай страшнай сітуацыі, нам трэба захоўваць Беларусь увогуле як суб'ект міжнародных зносінаў. Прыняцце рэзалюцыі аб акупацыі сапраўды знімае і адказнасць з рэжыма Лукашенка, і суб'ектнасць з рэжыма Лукашенка. Ёсць, два прынцыпы, але усе моманты, якія здараюцца паміж Беларусю пад уладай Лукашэнкі і Расійскай Федэрацыі на моцы двухбаковых пагадненняў. Войскі, эканамічныя крэдыты, войскі, ёсць войскі, спадар Юрай Зянкович, ёсць войскі, але войскі на тэрыторыі Беларусі знаходзяцца па пагадненням. Ваенныя базы знаходзяцца таксама ў рамках двухбаковых пагадненняў. Гэта асобная галіна тэрытарыяльнага права ў рамках міжнароднага права. Мы павінны чётка фармуляваць тое, што мы пішам. Мы не можам пісаць проста збор тэзаў. Дзякуй. Дякую вялікі. Наступная Святлана Шаціліна. Добрага дня, калегі. Вітаю ўсіх. Я з Аб'еднаная грамадзянская платформа. Вельмі ўдзячна спадару Сергею, які пазначыў пра тое, каб тэрміны, які ўжываюцца ў рэзалюцыі, былі такімі, што адпавядалі міжнародным нормам. Але ўсю дыскусію, якую я зараз чую, я чую па той часткі рэзалюцыі, яка стасуецца саме тэрміна або агрэсія, або акупацыя, або іншага тэрміна, або інтэрвенцыя. Але, на мой погляд, другая частка рэзалюцыі, у якой прапановваецца прадстаўнікам беларускіх дэмакратычных сіл як легітымнаму органу прыняць на сабе пэўную адказнасць, я бы таксама да гэтай часткі бы запрасіла міжнародных экспертаў, каб з міжнароднай точкі зору, прававой точкі зору, мы разумелі, што ёсць суб'ектным у гэтых органах, чи яны маюць, скажем, юрыдычна усталяваныя суб'ектнасць якую. Наколькі мне вядома, скажем, коордынацыйная рада на сёння, калі мы спілкуемся, не ёсць яшчэ юрыдычнай структурай. Пра пэўныя іншыя органы теж трэба зразумець, чи ёсць у нас з міжнароднай точкі зору урад у выгнанні і якім міжнародным нормам такі статус, прававы статус надаецца. Таму я падтрымаю прапазіцыю з прапанову свайго калегі Романа Кісляка, каб запрасілі пэўных экспертаў для таго, каб ацаніць не толькі адну частку рэзалюцыі, але і другую таксама. Дзякую. Дзякую вялікі. Ліза Прокопчык. Дзякую. Мне сапраўды ёсць шмат каму адказаць. Напэўна, пачну, не ведаюць, іншую мяне, але адкажу спачатку Мікіце Забузе. Вы добра калісьці прыдумалі, што вы падпалкоўнік, і вось чамусьці вырашылі, што вы можете прыдумваць пра тое, што я там сабе думаю, ці не думаю, ці чаму я пасміхаюся. Я разумею, што у вас могуць быць пэўныя праблемы з сувяззю, але я якраз пасміхалася з той вашай фразы, што ёсць ужо рэзалюцыя Коордынацыйнай рады, што з'яўляецца канстантай. Якраз тая дыскусія, якая ішла дагэтуль, якую вы, магчыма, не чулі, была пра тое, што Юрай Зянкович заявіў, што
Ну, ёсць пэўны юрыдычны тэрмін, але гэта ж, ну што, не канстанта. Потым дадаў спадар Шчыгельскі, што гэта ж, ну, не ведаю, не было перададзена ад Бога, так? Ну, гэта вось можна змяніць, калі што. Але вы кажаце, што вось дыскусія, што рэзалюцыя Координацыйнай рады якраз такой канстантай з'яўляецца, і толькі таму я пасміхнулася. Калі ласка, не прыдумляйце за мяне мае думкі. Але сітуацыя ўсё яшчэ смешная, я ўсё яшчэ з большай частцы дыскусіі хочу пасміхацца, таму што яшчэ раз у нас рэзалюцыя пра часовую акупацыю. Аўтары рэзалюцыі не пагаджаюцца з тым, што з'яўляецца агулам, што такое акупацыя, так? Тое, што прынята міжнароднымі дамовамі. І гэта так першы раз кадыфікавана ў 1907 годзе, все праўда. Але потым у 46-м годзе гэта пераглядалася. Міжнародны суд па кангалескай вайне ў 99-м годзе яшчэ дадаў, расшырыў гэты панятак. І гэта ўжо не так даўно, так? Гэта не 120 гадоў таму, так, спадар Юрій Зінковіч. І нешта, ну, нічога не змянілася. Все яшчэ гэта эфектыўны кантроль, все яшчэ гэта гвалтоўнае размяшчэнне войскаў. Усё яшчэ гэта азначае, што сапраўдны ўрад не можа выконваць уладу. Ні паводнаму з гэтых крытэрыяў мы не можам казаць, што Беларусь акупаваная. Я прапаную ўсё ж такі спыніць гэтую размову і у тым ліку спыніць размову пра прыцягненне нейкіх экспертаў да, як мінімум, ад імя Координацыйнай рады да працы над гэтай рэзалюцыяй. Я прапаную ўсё ж такі самім фракцыям прыцягнуць сваіх экспертаў, каб яны далі вам сваю прававую ацэнку. Мы можем зверыцца з гэтымі ацэнкамі і гэтак далей, але ўсё ж такі не трэба тут рабіць нам тэхнакрату. Я згодная, што мы ўсё ж такі палітычны орган з Юрасём Зінковічам, але палітычны орган не можа змяняць прастору, час вакол сябе. Ні паводных з крытэрыяў Беларусь не з'яўляецца акупаванай, і ўсё абмеркаванне пра тое, што она з'яўляецца акупаванай, і нацягванне гэтага тэрміну на сітуацыю Беларусі, гэта вельмі моцнае спрашчэнне. Я не лічу сітуацыю Беларусі простай, я лічу, што сітуацыя значна складанейшая за нейкую акупацыю. Я не хачу, каб адказнасць была знятая хоць бы з аднаго чалавека, які здзейсняе злачынства, які аддае прыказы, каб здзейсняць гэтыя злачынства. Я не хачу, каб падчас перамоваў мне прыходзілася думаць пра тое, ці не падбане нас Пуцін, потому што я ўпэўненая, што ён проста з намі нават не будзе размаўляць і хоць бы з некім, хто будзе прадстаўляць беларускае грамадства ў гэты момант. Я згодная, што мы, як беларускія палітыкі, мусім адвакатаваць за тое, каб Беларусь, хоць бы і прызнаўшы адказнасць за здзейсненае на тэрыторыі Украіны, панесла як мага меншыя страты, асабліва для насельніцтва, тому што я сапраўды лічу уладу ў Беларусі незаконнай. Так, гэта скрадзеная ўлада. У нас 94-го года не было ніводных сапраўдных выбараў. Гэта маё палітычнае меркаванне. Я лічу, што пытанне рэпарацыі гэта не пытанне, якое вырашаецца зараз, ці будзе вырашацца Координацыйнай рады хоць нейкай рэзалюцыі. Гэта пытанне, якое будзе вырашацца падчас перамоўнага працэсу. І калі мы зараз хочам здаць Беларусь Расіі, ну давайте здаваць, тады, канешне, будзем усе разам з расейцамі несці гэтую адказнасць, плаціць рэпарацыі ці не плаціць рэпарацыі, як жа вырашыць перамоўны працэс, пагадненне і гэтак далей. Але калі вы хочаце, каб беларусы і Беларусь былі прадстаўлены ў гэтым перамоўным працэсе, хоць бы некім, і хоць бы нават калі гэта будзе тайнае шэдоў прадстаўніцтва, там, не ведаю, Светлана Ціхановская, Координацыйнай рады, акрамя таго прадстаўніцтва, якое зараз ёсць афіцыйным, то бок урад Лукашэнкі, то я прапаную ўсё ж такі адмовіцца ад прыняцця гэтай рэзалюцыі і ў тым ліку ад разважання ў тэрмінах акупацыі, часовай акупацыі ці інтэрвенцыі, таму што ўсё яшчэ на тэрыторыі Беларусі не адбываецца ваенных дзеянняў. Гэта таксама адно з важных паняццяў для таго, каб даць такое
такую юрыдычную кваліфікацыю для той сітуацыі, якая сёння у нас ёсць. Дякую. Дякую. Спадар Юрай Зянкович, калі ласка. Дякую, спадар спікер. Паспрабую адказаць всім на заўвагі, якія былі агучаны. Пачну, мабыць, з канца. Спадар Пракопчык, я не хочу, каб Беларусь на перамоўным столе падчас мірных перамоваў прадстаўляў хоць нехта. Я хочу, каб Беларусь прадстаўлялі мы з вами, але не Лукашенко. Вось. І тое, што ў нас на тэрыторыі не адбываюцца баявыя дзеянні, гэта вельмі спрэчнае пытанне. Я думаю, калегі, якія маюць досвед вайны в Украіне, патлумачаць вам, прыватнасці, што тэрыторыя Беларусі даўно выкарыстоўваецца для вядзення баявых дзеянняў. Тым ліку палёты дронаў, тым ліку палёты ракетаў ажыццяўляецца праз тэрыторыю Беларусі. А на тэрыторыі Беларусі стаяць тыя самыя вежы, з якіх ажыццяўляецца карэкцыя наведзення расійскіх дронаў на тэрыторыю Украіны. Цяпер па сваіх нататках пагляджу да папярэдніх выступаў. Гібридная акупацыя. Прагучала, што ўжо мы прымалі пра гібридную акупацыю, навошта новы дакумент. Папярэдняя пазіцыя назвала праблему, але новая рэзалюцыя будзе з гэтай назвы рабіць поўную палітычна-прававую канструкцыю. Што акупацыя мае часовы характар, Беларусь захоўвае дзяржаўнасць і правасуб'ектнасць. Яшчэ раз хочу спадару Грахоўскаму патлумачыць, што суб'ектнасць абладае дзяржава Беларусь, а не Лукашенко. Лукашенко – гэта чалавек, які прысвоіў сабе права прадстаўляць Беларусь. Народ не атаясамляецца з рэжымам, і народ Беларусі не несе адказнасць за дзеянні рэжыму. Гэта рэжым і асабіста Лукашенко несе адказнасць. Лукашенко не мае законнай манаполіі на прадстаўніцтва Беларусі. А дэмакратычныя інстытуты атрымліваюць аснову для паступовага міжнароднага прызнання. Раней в тэрмінах гібриднай акупацыі мы давалі дыягназ. Цяпер мы вызначаем палітычнае лічэнне. Цяпер наконт акта агрэсіі. Спадар Брухан, гэтая рэзалюцыя якраз пагаджае гэтай канцэпцыі. Яна здымае з Беларусі як краіны адказнасць за агрэсію в адносінах да Украіны і ускладае гэту адказнасць на таго, хто несе непасрэдна. Гэта Пуцін і ягоная марыянетка Лукашенко. Лукашенко не прадстаўляе Беларусь менавіта в сілу гэтай рэзалюцыі. І таму Беларусь не несе адказнасць за ягоныя дзеянні. Перамовы з Пуціным наконт Лукашенко. Прабачце, а з кім яшчэ весці перамовы наконт рэжыму в Менску? Вы што, з Лукашенко збіраецеся весці перамовы? Так ён з вами уже некалькі разоў праводзіў перамову. Он тут згадывалі пра 95-96 год. Ён правёў перамову з Верховным Советом. Што ён зрабіў? Он просто кінуў Верховны Совет. І прызначыў самого сябе вечным прэзідэнтам і захапіў всю поўную дзяржаўную ўладу. Наконт экспертызаў. Я думаю, што будзе добра і карысным запрасіць міжнародных экспертаў, не міжнародных экспертаў, а экспертаў у галіне міжнароднага права, але тады я прапаную, што экспертызы павінны быць не адна, а дзве, як мінімум. Экспертыза за і экспертыза супраць. А вось пасля на аснове этой экспертызы уже дэлегаты координацыйнай рады будуць прымаць рашэнні, выслухаўшы два бакі. Потому что у нас нема, дякаваць Богу, Госкомсекса, Государственного комитета судебных экспертиз, які робіць экспертызу і з'яўляецца істинной апошняй інстанцыяй. Наконт суверэнітэту, я уже на гэта адказваў, што суверэнітэт і суб'ектнасцю, суверэнітэтам і суб'ектнасцю валодае Беларусь як краіна, не Лукашенко і не рэжым. Мы забіраем у іх суверэнітэт і аддаем гэты суверэнітэт гэтай рэзалюцыі таму, каму ён належыць. І суб'ектнасць мы аддаем Беларусі і беларускаму народу, якому належыць вся поўня ўлады на тэрыторыі Беларусі. Наконт наступстваў і магчымай адказнасці. Я не згодны з тым, што і не хачу несці адказнасць за дзеянне лукашыстаў. Я хочу нагадаць такі гістарычны прыклад. Быў такі міністр, здаецца, он спачатку быў міністрам караля Францыі, пасля міністрам Наполеона, пасля он быў зноў міністрам караля уже пасля Венскага кангрэса. Яго імя Талеран. Так вось, Талеран тады падчас Венскага кангрэса он прадэманстраваў майстэрства вышэйшага пілатажа. Мабыць, яно застанецца на тысячагоддзе. Калі ён максімальна, наколькі было магчыма, зменшыў наступства для Францыі ў выніку паразы у вайне наполеонаўскай. І в тым ліку ён адзін з аргументаў ягоных быў, не апошні аргумент,
что королевство Франции не несе адказнасць за дзеянні Наполеона. І гэта было пачута, гэта было ўспрынята, і вось гэта і ёсць шлях для мінімізацыі наступства для Беларусі. Дыпламатыя. А прыняцце этой рэзалюцыі, яно якраз і адкрывае шлях для дыпламатыі. Наконт кадыфікацыі. Тут шмат гаварылі пра кадыфікацыю міжнароднага права. Я паўтару толькі тэзіс спадара Шчыгельскага, што кадыфікацыя міжнароднага права, як і ўсё міжнароднае права, гэта сапраўды сярэднеарыфметычная пазіцыя розных палітычных пазіцый у розных дзяржаваў. І як такое, ввогуле сярод юрыстаў існуе меркаванне, ці ёсць ввогуле міжнароднае публічнае права, менавіта як права, як зборнік патрэб абавязковых для выканання нормаў. Гэта спрэчнае пытанне, таму што міжнародным праве, міжнароднай палітыцы часцей вырашае права сілы, чым права пісанае. Хто перамог, той і правы, той і усталёвае сваё права. Таму наконт кадыфікацыі, кадыфікацыя не ёсць таксама нейкі абсалют, на які трэба маліцца. Кадыфікацыю мы змяняем. В тым ліку нашымі дзеяннямі, прыняццем ці непрыняццем рэзалюцыі мы таксама змяняем кадыфікацыю, змяняем як унутранае права, так і міжнароднае права. Ну, а тое, што фракцыя «Наступ» катэгарычна супраць прызнання Беларусі якасці акупацыі, і што іх думка вельмі моцна супадае з думкамі лукашыстаў, для якіх таксама падобнае прызнанне гэта як серпом по адным месцы, тому што гэта пазбаўляе іх міжнароднай суб'ектнасці і пазбаўляе іх права прадстаўляць Беларусь, я ўжо зразумеў. Дзякуй, буду просто мець на ўвазе на будучыню. Дзякуй за ўвагу. Дзякуй вялікі. Дыскусія з экспертнай пераходзіць яшчэ ў больш палітычную плоскасць, але перш чым перадам слова, адрэагую наконт незалежнай экспертызы. Я пагаджаюся, што можа быць два эксперта заклікана правесці гэтую, але экспертыза павінна быць незалежнай. Ну, яны могуць пагадзіцца, могуць не пагадзіцца, гэта ўжо інша, але два меркавання заўсёды лепш, чым адно. Спадар Анатолій Міхнавец. Калі ласка. Вітаю. На початку сьогоднішніх нашої дискусії Дмитро Щегельський вельми добре всім нам нагадав, як відбувалася суб'єктність генерала де Голля і проводив паралелі з сьогоднішнім нашим часом. Просто різниця, мені подається у тим, що у ті часи у життя усіх французів прийшла війна. А у нас... у нашей демократичной супольности не до всех пришла война, и тому как бы ось есть неразумение того, что отбывается, оккупация, это не оккупация. Першим термин оккупации, колись еще казал Зенон Позняк, называю режимом внутренней оккупации. У нас оккупация есть. Тому я за то, как юристы там допрацевали, зробили экспертизу, и мы приймали серьезные как бы документы, подвышали свою субъектность. Бо покуль мы не будем этого робить, а будем спрочаться про дефиниции, то мы как бы застанемся на том уровне, в яким есть. Тому что приклад добре з генералом де Голлем, який не опирався на некие там міжнародні конвенції, не шукав легітимності, а просто виходив з ініціативи, яку підтримував народ, яку підтримували французи. Там ліку нам треба робити ті речі, які будуть підтримувати Білорусь. Створити структури, узмацняти їх, тільки тоді відбудуться некі переміни. Вони будуть з круглим столом, без круглого стола, бо всі війни сканчиваются перемовами, некими столами, подписанием капитуляций. Я за то, как у нас отбылось максимально там мирным шляхом, как не было там ахвяр, не было нічого, как режим это утек, коли треба з ним треба провести перемову. Тому я за то, как была экспертиза и принимались резолюции, принимались серьезные документы. Еще хотел, как бы Лизе Прокопчик, Микита не хотел вас покрыть здесь, думаю, когда сказал про вашу усмешку, а вот ваше слово про подполковника. Микита ничего не придумал, Микита был в форме и с погонами подполковника БВА. Это організація, яка створена, яка працює з людьми, які знаходяться в Україні, які воювали, воюють. І тому ось цей весь хейт, висміювання любих наших ініціатив, я кажу наших, це не моїх, там з Микити, там ще. Просто я за то, щоб у нас була підтримка любих ініціатив, а не висміювання, коли у людей є які питання, щоб їх узгодняли і запитували.
бо про это уже не раз казалося в інтерв'ю і в документах написано. Тому нам треба підтримувати ПВА, а не там висміювати. Дякую. Дякую вялікі. Бачу руку спадара Мікіти Забугі. І наступны Дміцір Шыгельскі, потым Александр Ракіцкі, і будзем падводзіць, як кажуць, к канцу нашае абмеркаванне. Спадар Мікіта, як у вас там з сувяззю? Дякую. Я спинюся спеціально зараз, щоб вона була устойлівою. Спадарня Ліза, я вам откажу раз і назавсёды. Беларуская вызвольная армія была створена ў 23-м годзе усімі арганізацыямі парамілітарнымі, мілітарнымі. Шмат арганізацый падпісалася пад гэтай дэкларацыяй, у тым ліку камандзір палка Каліноўскага, замкамандзіра палка Каліноўскага і іншыя арганізацыі на канферэнцыі «Шлях да волі». Мы адзіная арганізацыя, якая мае мандат Беларускай Народнай Рэспублікі. Гэта найвышэйшы орган на сённяшні час, самы легітымны, які на сённяшні час ёсць. Дэкрэтам нам выдана права фармаваць агульнанацыянальны супраціў. У 2002 годзе Рэспубліка Беларусь прысвоіла мне афіцэрскі ранг. Згодна са статутамі Беларускай вызвольнай арміі мы атрымоўваем рангі згодна з нашай службай і згодна з пасадамі, якія мы займаем. Калі вы лічыце, што гэтага недастаткова, гэтага мандата Беларускай Народнай Рэспублікі і іншых арганізацый, якія стварылі БВА, гэта, напэўна, ваша праблема. Мы робім сваю працу. Что дотычится резолюции, я просто специально спынился, и, до речі, тут все прописано. И в тым ліку и спасылки на артикулы Гаагской конвенции и Женевской конвенции, резолюция ассамблеи. Это резолюция об интервенции вельмі добра прапрацована. Тут постановляє наступне. Признать факт интервенции Российской Федерации в Республику Беларусь з 96 года. Признать факт захопу улады Александра Лукашенко з моменту антиконституційного перевороту 96 года. Признать, что рашэнні, які приймаються на території Республіки Беларусь у воєнній, інформаційній, політичній, економічній сферах, у значній частині накеровані на забезпечення інтересів Російської Федерації, особисто Олександра Лукашенка з метою утримання влади, а не в інтересах білоруського народу. І далей по тексту. Тому гэту резолюцію ніхто не адмяняв. І наша фракція «Воля» підтримає фракцію, яка видвигає любые резолюції, які будуть удосконалювати попередні. І вона нікуди не зникла, вона існує. Тому треба її виконувати. Просто нормальне питання наступне, коли гэта вже була резолюція прийнята, що далі робити? Коли наша країна окупована, гібридна окупована, або адбылася інтервенція, що далі робити? А далі ёсць конкретно логічний адказ. Трэба развіваць беларускую вызвольную армію, агульнанацыянальны супраціў. Толькі так мы можем дапамагчы Украіне і дапамагчы сабе. Іншага варыянта у нас няма. Адкрыйце вочы, шаноўныя. Іншага варыянта у нас няма. Толькі дапамагаць Украіне. І тым самым магчыма пазбавіцца, як калісьці Віші Рэспубліка, про якую упаміналі спадар доктар, пазбавіцца ад рэпарацый. Трэба, а калі наконт спадар спікер, при ўсёй павазе да вас, вы реально думаете, что хтосьці з гэтых калабарантаў сядзе з вами за круглый стол? Мы ж все разумеем, что іголка Кащея у Российской Федерации, якая павінна просто гэты рашызм памерці. Калі рашызм знікне, тады у нас будзе акно магчымасці. Тады мы будем тая ўлада, якая прыйдзе і зробіць Беларусь беларускай, разумеется. Вернее, у сям'ю еўрапейскіх народаў. Дзякую, я скончу.
Дякую. Передаю слово Змітру Шигельскому. І так, я веру, конечно, веру, інакше би я не прапановваў канцэпцыю круглого стола. Гаспадар Зміцер. У меня некалькі конкретных прапаноў. Першае, у нас некалькі разоў узнікала пытанне Украіны. У меня адбылася сустрэча з прадстаўніком Міністэрства замежных справ Украіны па кантактах з беларускімі дэмакратычнымі сіламі. Я уже са спадаром спікерам пра гэта казаў. Гэта не секретная інфармацыя. Мы папярэдне пагадзіліся пачаць кансультацыі паміж працоўнай групай па Украіне зробленай каардынацыйнай радай і групай за дэмакратычную Беларусь, якая існуе уже некалькі, калі не памыляюся, з 2020 года у Верховнай Радзе Украіны. І калі спадар, прадстаўнік МЗС Украіны выступе як спікер, як мадэратар, і спадар Артём выступе як іншы мадэратар. Значит, і вось я прапаную актывізаваць гэты момант до прыняцця рэзалюцыі, каб праз абмеркаванне і камунікацыі з Верховнай Радай Украіны прадстаўнікамі праясніць гэтую сітуацыю. Другое. Мне падаецца, што пытанне, якое ўзнялі на дадзенай сесіі, мае вялікае, магчыма, гістарычнае грамадска-палітычнае значэнне. І звярнуцца да прадстаўнікоў сродак масавай інфармацыі, каб гэтая дыскусія адбывалася не толькі у рамках каардынацыйнай рады, але ў сродках масавай інфармацыі. Значит, трэцяе. Я лічу, што ўжэ казалася пра экспертызу і гэтак далей. Якім чынам, які механізм стварыць камісію, або правесці слуханні, на якіх могуць быць абмеркаваны, заслушаны. Да, я ведаю, што пашлі, Светлана, я ведаю, што яны пашлі да жніўня, калі не памыляюся, но я думаю, што гэта вырашальная праблема. Значит, я прашу прабачэння, я збіўся, значит, правесці, абмеркаваць, якой будзе механізм па праведзенні слуханняў, у тым ліку заслухаць юрыдычныя доказы і недоказы і працягнуць гэтую дыскусію. Ну і апошняе, але мне падаецца самае галоўнае. Зараз нам трэба задаць пытанне самім сабе. Мы хто? Клуб па інтарэсах, які збіраецца паразмаўляць па інтэрнету пра судьбы, так сказаць, Беларусі, пра палітычныя пытанні і гэтак далей. Або гэта палітычны орган, які бярэ на сябе адказнасць. Калі мы не з'яўляемся палітычным органам, я бачу, як рэагуюць некаторыя на мои выказванні, калі мы не канстатуем, што мы з'яўляемся палітычным органам, які бярэ на сябе адказнасць за гістарычную будучыню Беларусі, то нам трэба самараспусціцца. Потому что, калі мы не палітычны орган, то гэта просто клуб пікейных жылетаў. І трэба на калені і каяцца і прызнаць, што полная агульная улада, контроль, значит, і ўсё астатняе належыць Александру Григорьевичу Лукашенко. Вось задайце себе гэтае пытанне. Дзякуй. Дякую вялікі. Спадар Ракіцкі. І, да, заключнае слово тады спадару Юрію Сізінковічу як ініцыятару гэтай резолюции. Ну, опять же, маленькая ремарка. Я думаю, что для всех является бесспорным факт, и с точки зрения права, что в Беларуси ситуация выглядит следующим образом. Лукашенко во главе преступной организации организовал, совершил захват государственной власти неконституционным путем. И удерживает эту власть до сегодняшнего дня неконституционным путем. И бесспорно, этот факт бесспорный для всех. И мне кажется, с политической точки зрения надо из этого исходить и выстраивать соответствующие и решения, и дальнейшие действия. Что касается проблемного вопроса, очень дискуссионного, как мы сегодня услышали, вопроса оккупации, то
ну, ни одно государство в мире не поддержит нас на сегодняшний день именно в выборе терминов, которые мы характеризуем ситуацию в Беларуси. И это тоже достаточно очевидно. Несмотря на то, что на заявление о том, что международное право – это не притча во языцах, оно меняется, да, оно меняется, но на сегодняшний день нормы международного права сложились таким образом, какие сложились. Какие дефиниции есть, такие есть. И это общепризнанные нормы. И мне кажется, из этого надо исходить. Именно с точки зрения правовой. И исходить, еще раз подчеркну, что исходить прежде всего надо из того, что Лукашенко и возглавляемая им преступная организация захватили власть неконституционным путем и удерживают ее, опять же, неконституционным путем. И выстраивать, и добиваться признания у международных партнеров именно этого тезиса, а не тезиса о том, что территория Беларуси временно оккупирована. Спасибо. Спасибо. Юрий Зенкович, вам, як автору резолюции, заключное слово. Вказано комментарий, заключное слово. Дякую вялікі. Я хотел просто до апошняга каментара отнесціся. Здаецца тое, что Лукашенко признаны незаконным кіраўніком Беларусі, это ўжо, по-моему, з гэтым ніхто нават не спрачаецца в свеце. Але наконт таго, што міжнародная супольнасць гэта не прызнае, я бы паспрачаўся. Міжнародная супольнасць не з'яўляецца адным чалавекам, які аднойчы раніцай встае і ставіць пячатку. Прызнанне любого факта заўсёды расце паступова праз нацыянальныя рашэнні, парламенцкія рэзалюцыі, афіцыйныя формулы, статусныя рашэнні і практыку кантактаў. Формула де-факто оккупации Беларуси уже гучала и от Светланы Тихановской, была подтрымана Европейским парламентом. В Верховной Раде зараз, мы уже говорили про этот проект, таки лежит. Наша задача не чакать, покуль замежники доведут белорусскую думку до конца, а дать им выразную позицию белорусского представничего органа и самим начать формовать порядок дня и оценку, и мову того, как оценивать ситуацию в Беларуси. Аргумент «нас яшчэ не прызналі» не з'яўляецца прычынай маўчаць. Гэта і ёсць прычына пачаць працэс прызнання. Гэта моя рэакцыя была на апошні выступ, а цяпер, спадар спікер, калі дазволіце, я бы, можа, па працэдуры. Я бы просіў, можа, паставіць спачатку на галасаванне гэту рэзалюцыю, як взяць за аснову, і калі будзе падтрымка большасці, ну, так як прынята парламенцкай практыцы, то есть документ берецца за аснову, калі ёсць агульнае разуменне, што так, за аснову гэта можа быць прынята, тады ўжо пачынаем працаваць над дэталямі. А ўжо дэталі, фармуліроўкі ўжо будзем адтачваць далей, таму што я і сам разумею, што мы ў чатырох не можам напісаць ідэальна выверены праект ніякі. І што нам патрэбна дапамога таксама калегаў, і калегі, думаю, хочуць паўдзельнічаць таксама фармулёўках. І таким чынам, то есть, калі гэты документ будзе прынята за аснову, то тады просто будзем дапілоўваць ужо да фармулёвак і тады ўжо паступова прымаць папраўкі. Дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі. Бачу пытанне, каментар, у меня таксама адразу ўзнік. А в чым аснова, у чым сутнасць? Што мы назву захоўваем, а ўнутры дакумента працуем, ці ўсё ж такі нават і назва, што да. Гэта агульная парламенцкая практыка, што спачатку вносіцца законапраекце, праект рэзалюцыі, ці чаго заўгодна бяруцца за аснову. То есть з прынцыпам, з самым падыходам згодныя ці не згодныя. Калі ўжо з прынцыпам згодны, але па нюансах ёсць заўвагі, тады адпраўляецца на другое чытанне, і тады ўжо вносяцца папраўкі. Дзякуй вялікі. Спадар Іван, вы хочаце адкаментаваць працэдурна, так? Технический процедурный, да, комментарий. У нас на данный момент не предусмотрено механизма чтения каких-либо проектов. Что предусмотрено, это либо работа в комиссиях, либо работа в рабочих группах. И из той практики, которая сейчас зафиксирована в уставе, могут делегаты создать рабочую группу, пригласить туда в том числе любых делегатов, любых экспертов, чтобы выработать консенсус. Да, могут в профильных комитетах работать. И когда выставляется что-то на голосование общего собрания, то голосуется именно за финальный текст. У нас многократно были прецеденты, связанные с тем, что там что-то забыли, например, добавить
но многократно мы приходили к выводу к тому, что какой текст видят делегаты, они за этот текст и голосуют. Поэтому я не знаю, в чем-то основа, можно потом вынести поправки в резолюцию, если она будет принята в таком формате. Но на данный момент у нас чтений нет. У нас ни в уставе организации, ни в практике работы организации. Поэтому, не знаю, тут процедурно мы не сможем выполнить этот формат. Адзінае, што у нас чытанні толькі ў пратаколе ўзаемадзеяння зафіксаваныя, а сапраўды ў статуце не. Гаспадар Юрась. Тады, паслухайце, дзеля того, каб стварыць працоўную групу і даручыць ёй дапрацаваць праект рэзалюцыі, нам в любым выпадку трэба асноўны праект прыняць за асновы, тады даручыць працоўнай групе дапрацаваць. То есть, калі гаспадар Краўцоў настойвае на такой працэдуры, гэта, я не бачу тут супярэчнасці. Нет, не то, что я настаиваю. У нас нет чтений, такого понятия, как чтений нет. То есть я не говорю про читание. Да, то есть это любой орган коллективный. То есть, когда треба принять некую резолюцию. То есть, есть устав. За основу, после формируется рабочая группа. Есть устав Координационного совета, в котором есть голосование. То есть, можем выставить текст на голосование общего собрания. Абсолютное право делегатов потом изменять этот текст возможно. Но текст голосуется в том виде, в котором он выставил. Я там уже не знаю, может группа делегатов поправки потом вынести. Я не настаиваю, я просто комментирую, что регламенте работы. Калі гаспадар Краўцоў берут слово без дазволения спикера, я лічу, что мне таксама магчыма. Я вам передаю слово, якраз вы трымалі руку. Прынцыповая была рэпліка гаспадара Краўцова, але я не разумею па-расейску і буду удзячны гаспадару Краўцову, калі ён перакладзе свой адказ на дзяржаўную мову. Это странно, потому что мы с тобой 3 года на русском общались прекрасно. Иван, по рукам. Наверное, у меня отбыўся инсульт, як все ведаюць. Я могу дать доведку от лекара, что у меня з'явіліся праблемы з веданнем мову. Дякую. Дякую вялікі. Я адзінае, што хацеў бы адзначыць наконт працэдураў, каб гэтую спрэчку працэдурную мы не працягвалі падчас агульнага паседжання, бо яна даволі складаная, у тым сэнсе, што могуць быць розныя падыходы. У нас трактоўка статута і падыходы мы пераносім вельмі часта у такі орган, як нарада фракцыяў. Таму я прапановваю зрабіць менавіта гэта. То бок мы прынялі падыход гаспадара Еўрася Зінковіча, ён прапанаваў, каб выставіць на галасаванне за аснову. У нарадзе фракцыяў можна прагаласаваць, прыняць рашэнне, ці магчыма гэта, ці немагчыма. І тады рухацца наступным чынам, бо пакуль мы зараз будзем яшчэ 15 хвілін спрачацца пра магчымасць, немагчымасць такога падыходу. Я думаю, што гэта нашым гледачам не вельмі цікава будзе. Тым больш, мы ўжо 1,5 гадзіны працуем. Дыскусія была змястоўная, дыскусія была палітычная, дыскусія была сапраўды парламенцкага тыпу. Дзякую всім за тое, што по руках казалі. Я бачу яшчэ 3 рукі, але мне падаецца 2 з них старыя, 1 знята, 2 старыя. Таму я прапановую на сённяшні, на дадзены момант лічыць першае пытанне парадку дня вычарпаным. Дзякую всім вялікі. Працэдурны момант пераносім на нараду фракцыяў і працуем далей. Дзякую всім вялікі за сённяшнюю працу. Сапраўды гэта вельмі важнае паседжанне сёння было. І жыве Беларусь. Да пабачэння. Жыве.